Вітаем вас! У эфіры «Беларусь-3» калейдаскоп культурных навін на календары 9 верасня. І гэтым разам у праграме мы раскажам пра міжнародны кубак па паветраплавальным спорце. Разам з мараканскімі палеантолагамі здзейснім вандроўку на ўзбярэжжа Агадзіра, пазнаёмімся з анонсамі лепшых праектаў тэлеканала «Беларусь-3» і разам з рэжысёрам фестывалю гістарычнай рэканструкцыі «Менск старажытнай» вернемся ў рамантычнае, але трохі жахлівае сярэднявечча. І гэта далёка не ўсё. Заставайцеся з намі. Пачнем з галоўнай падзеі гэтых дзён. 9-10 верасня Мінск адзначыць сваё 950-годдзе. У гэтыя дні горад адначасова прыме рэкордную колькасць фестываляў. Упершыню арганізуюць міжнародны кубак па паветраплавальным спорце. Дзесяткі шароў паднімуцца ў неба над горадам на 3 дні. Сёлета чэмпіянат упершыню пройдзе пад эгідай міжнароднай авіяфедэрацыі. У госці чакаюць знакамітых спартсменаў з розных краін. Вядома, гэта далёка не адзінае святочнае мерапрыемства, прысвечанае юбілею сталіцы. Сачыце за эфірамі калейдаскопа, мы самым падрабязным чынам раскажам пра тое, як Мінск рыхтуецца і святкуе сваё 950-годдзе. Чым жыла беларуская сталіца напярэдадні свята, даведаемся з наступнага сюжэта. Новы сезон у джаз-клубе Яўгена Ўладзімірава азначае яшчэ больш інтэрнацыянальных канцэртаў, яшчэ больш джазу ў Мінску. І адкрыць яго прыехала нью-ёркская зорка так званага інтэлектуальнага накірунку, уладальніца аксамітавага голасу Дэбара Дэвіс. Займець яе хоць на адзін вечар жадае кожны клуб, але гастролі спявачкі распісаны на год наперад. Менавіта столькі вяліся перагаворы наконт выступу Дэбары на мінскай сцэне. Дэвіс ведае, як трэба валодаць увагай слухачоў. Кожны рух цела, гульня з мікрафонам на павышэнне і паніжэнне тэмбру працуюць на чыстую імправізацыю паводле стандартаў. У праграме Дэбары Дэвіс класіка залатой эпохі 50-х, вядомы блюз, лацін-джаз, свінг разам з баладамі, якія набываюць іншае жыццё дзякуючы унікальнай манеры выканання спявачкі. Одна из лучших, из 10 лучших в истории мирового джаза певиц из Нью-Йорка. Она посол джаза ООН и всему миру демонстрирует, что такое настоящий джаз, высший пилотаж. Если хочешь полюбить джаз, если хочешь отгадать природу джаза, а джаз всегда окутывает себя тайной, нужно слушать только нью-йоркский джаз. Все остальные играют в джаз, а играют джаз именно нью-йоркским языком. Прорваться до Дэбары за кулисы – миссия невыканальная. У перерыве дива медитируя и настраивается на адпаведны лад, верагодна джазовый. Раней выступала с такими легендами, як Бон Джови, Даяна Росс и Эрик Клэптон, а зараз играе разом с Санкт-Петербург квартетом. Амаль без рэпетыцый. Яны выканалі больш за 20 кампазіцый. І нараджаліся яны тут, наўпрост на нашых вачах. На тэрыторыі верхняга горада цягам дня будзе ладзіцца святочная канцэртная праграма, прысвечаная 950-годдзю горада Мінска з удзелам творчых калектываў і майстроў мастацтваў. Да таго ж, у канцэртнай зале «Верхні горад» адбудзецца ўрачыстая цырымонія шлюбу 9 пар з усіх раёнаў горада Мінска. Паўдзельнічаць у святочных мерапрыемствах можна і ў цэнтральным дзіцячым парку імя Максіма Горкага. Там публіку чакае праграма «Роднаму гораду 950», «Каханай вячорцы 50». Працягваюцца вандроўкі і каманды праграмы «Наперад у мінулае» па нашай краіне. Падчас чарговай папёрнай экспедыцыі творчай групы быў запісаны абрад дажынкі ў Асіковіцкім раёне. Гісторыя, легенды, паданні, традыцыі і песні гэтага рэгіёна будуць прадстаўлены ў чарговым выпуску перадачы. Новая сучасная версія аўтэнтычнай песні прагучыць у выкананні Ані Зайцевай. «Наперад у мінулае» глядзіце заўтра ў 9:55 на «Беларусь-3». Як наша сястрыца лепшую долю мае, ды з намі гуляе. У Нацыянальным акадэмічным вялікім тэатры оперы і балета Рэспублікі Беларусь сёння можна пабываць на ўрачыстай цырымоніі ўзнагароджання мінчанін года і святочным канцэрце, прысвечаным 950-годдзю горада Мінска. А з верхняга горада адправіцца ў бясплатную пешую экскурсію па старому гораду Мінск пешаходны. Адсвяткуйце дзень горада весела і пазнавальна.
Далей у праграме накіруемся ў міжнародную вандроўку. Мараканскія палеантолагі працягваюць вывучаць сляды дыназаўраў, знойдзеныя на ўзбярэжжы Агадзіра 3 гады таму. На думку навукоўцаў, ім прыкладна 85 мільёнаў гадоў. Сляды дыназаўраў выявілі ў Марока яшчэ ў 2014-м пасля цунамі. Яно ачысціла ад пяску невялікую частку пляжу Анза. Тут палеантолагі знайшлі больш за 300 слядоў дагістарычных яшчараў. Сярод іх адбіткі ног тэразаўраў і драпежных тэраподаў. Сляды тэраподаў нечаста сустракаюцца ў свеце. Яны жылі да самага знікнення дыназаўраў. Слядам у Анза не менш за 85 мільёнаў гадоў. Яны пакінуты незадоўга да вымірання дыназаўраў. Гэта дае нам уяўленне пра апошніх прадстаўнікоў гэтых жывёл. Слядоў шмат і захаваліся яны выдатна. Гэта унікальнае месца, таму што размешчана на пляжы. Пра сляды дыназаўраў на пляжы стала вядома дзякуючы французскаму блогеру, які апублікаваў фатаграфіі гэтага месца на сваім вэб-сайце. Праўда, мясцовыя жыхары ўжо ведалі пра іх, але прымалі за сляды птушак. Сёння славутасць прыцягвае шматлікіх турыстаў. Аднак марскія хвалі паступова зносяць пяском гістарычныя сляды. Актывісты спадзяюцца, што ўлады ўсталююць тут спецыяльную загароду, каб таямніцы да гістарычнага мінулага засталіся адкрытымі. У доме музея Адама Міцкевіча ў Навагрудку сёння можна будзе не толькі пазнаёміцца з экспазіцыяй музея, але і трапіць на гістарычную пастаноўку «Баль у Міцкевіча» ў стылі 19 стагоддзя з вальсам, кантрадансам да французскага кадрылю. Ужо ў трэці раз мерапрыемства збярэ ўдзельнікаў клубаў культурна-гістарычнай рэканструкцыі «Паўночная вежа» з Віцебска, «Дзядзюшкін ларнет» з Барысава, танцавальнага калектыва «Гармонія» з Навагрудка і супрацоўнікаў музея сядзібы Агінскага. Дарэчы, дата правядзення балю абраная не выпадкова. Менавіта 9 верасня 1938 года музей быў адкрыты для наведвальнікаў. Дзень беларускага пісьменства «Полацк 2017». Так называецца відэафільм, прысвечаны святу беларускага пісьменства, што летась ладзіўся ў Полацку. Аўтары праекта пабывалі ў гушчы падзей. Цэлымі днямі гулялі па вуліцах старажытнага горада, камунікавалі з гасцямі і ўдзельнікамі свята і, канешне, разважалі пра вытокі беларускага пісьменства. Дзень беларускага пісьменства «Полацк 2017» глядзіце заўтра ў 13 гадзін на Беларусь-3. Ни станка Скорины, ни станка Гутенберга не сохранилось. Вообще деревянных станков того времени не сохранилось ни одного в мире. Все, что существует, это все воссозданные станки. У Гомелі сёння сабраліся прадстаўнікі тэатраў агню з Беларусі, Расіі, Украіны, Шры-Ланкі, Францыі і іншых краін на міжнародны фестываль тэатраў агню ГОФ. Па традыцыі, гэтае адкрытае для ўсіх свята праходзіць штогод у дзень нараджэння Гомеля. Вогненныя падзеі фаер-шоу разгарнуцца на набярэжнай Сожа, а асаблівасцю стануць шматлікія фаер-батлы і наяўнасць танцавальных зон, дзе мясцовыя прафесіяналы навучаць жадаючых асновам класічных і сучасных танцаў ад танго да хіп-хопа. Сусветная перасоўная выстава «Скарбы старажытнага Егіпта» ўпершыню прыехала ў беларускую сталіцу і ператварыла нацыянальны мастацкі музей у эпіцэнтр старадаўняй цывілізацыі, поўнай загадак і міфаў. Створаная сумесна з музеямі па ўсім свеце, экспазіцыя ўключае 6 тэматычных зон і больш за 300 экспанатаў, арыгіналы і копіі, зробленыя па тэхналогіях таго часу. Сярод такіх пахавальная маска Тутанхамона, загадкавы сфінкс, муміі, ювелірныя ўпрыгажэнні, саркафагі, амулеты і папірусы. На выставе можна будзе даведацца пра паўсядзённае жыццё старажытных егіпцян, убачыць, як вялася сельская гаспадарка, атрымаць уяўленне пра вайсковыя тэхналогіі і суднабудаванне, пазнаёміцца з дынастыямі кіраўнікоў, а таксама раскрыць сакрэты культу замагільнага жыцця. У чэрвені ў Нясвіжу велічным замку беларускіх магнатаў панавалі вечары вялікага тэатра ў замку Радзівілаў. Заўтра на нашым тэлеканале можна акунуцца ў іх атмасферу падчас спецыяльнага праекта творчай каманды «Беларусь-3». Аўтары прапануюць атрымаць асалоду не толькі ад саміх пастановак, але і зазірнуць па той бок сцэны, даведацца, як адбывалася падрыхтоўка да свята і пачуць інтэрв'ю лепшых выканаўцаў. Першы выпуск гала-канцэрта «Радзівілаўскі баль» глядзіце заўтра ў 18:15 на «Беларусь-3». У
У дзень горада беларускі дзяржаўны музей гісторыі вялікай айчыннай вайны запрашае мінчан і гасцей сталіцы на інтэрактыўную пляцоўку «Палявы аэрадром Мінскія крылы 1944». На пляцоўцы ля музея прадстаўлена рэканструкцыя побыту і баявога жыцця аэрадрома. Мерапрыемства праводзіцца сумесна з групай ваеннай гістарычнай рэканструкцыі «Эпоха» і ваенна-гістарычным клубам 4-й паветрана-дэсантны корпус. Дарэчы, першую паўтысячу наведвальнікаў чакае прыемны бонус – порцыя салдацкай кашы. Спяшайцеся. Працягваем знаёмства са святочнай афішай Мінска. На перакрыжаванні праспектаў Пераможцаў і Машэрава гэтымі днямі можна акунуцца ў гісторыю і культуру горада падчас фестывалю «Менск старажытны». На мерапрыемстве дзейнічаюць 4 гістарычных лагеры – рыцарскі, партызанскі часу Вялікай айчыннай вайны, паходны эпохі Наполеона і лагер вікінгаў. Акрамя праграмы з удзелам рэканструктараў выступяць фолк і фолк-рок гурты. Тут жа разгарнуўся і вялікі горад майстроў і майстар-класаў па кавальскай і ганчарнай справе. Больш падрабязней у нашай наступной размове. Здравствуйте, Игорь. В Минске уже более 10 лет проходит фестиваль «Менск старожитный». Мероприятие, на мой взгляд, уникальное, оно охватывает несколько веков истории нашего государства. Насколько сложно было его впервые организовать? По инициативе Мингорисполкома проводится этот фестиваль. И сразу же была поставлена задача найти что-то оригинальное для этого фестиваля. И мы решили, что поскольку у нас такая богатая история, 10 веков, и показать эти 10 веков на нашем фестивале, то есть пригласить реконструкторов разных эпох. Вот начиная с Полоцкого княжества, да, когда Минск упоминается в летописи «Повесть временных лет». И дальше уже потом позднее Средневековье, потом эпоха реставрации, потом эпоха просвещения, потом Первая мировая, Вторая мировая. И вот так все эти события, которые происходили у нас, связанные с миром и войной, и они все будут показаны на фестивале, и мы их все упоминаем. Начало фестиваля в 11:07. Почему? Все очень просто. 1067 год упоминается битва на Немеге. И вот это 1067, значит 10, 67, 60 минут к 10, это 11, и 7 сверху хвостиком выглядит уже вот той датой, когда мы выстраиваемся на ресталище в полном боевом порядке. А это впервые будет объединено 10 веков или нет? В нашем фестивале это ежегодная традиция. Вот фестивалю более 10 лет, и мы ежегодно как раз-таки и приветствуем реконструкторов, вот, представляющих разные времена. В чем отличие этого фестиваля от предыдущих? Отличия неизбежны. Потому что реконструкторы каждый год, участвуя в разных мероприятиях, находят какие-то новые выразительные возможности и новые события в истории. Ведь мы же не просто вот это железо, эти ткани подготавливаем для этого фестиваля, но мы же еще в материале. Мы читаем, мы знакомимся, мы встречаемся. И поэтому вот занятие историей и вынуждает нас все время находить какие-то новые возможности. Например, в этом году мы попробуем сделать и лагерь римлян. Это мы уйдем уже за 10 веков. По той простой причине, что когда-то при Нероне сюда пришел легион. То ли они пришли за янтарем, то ли они пришли за какими-то другими ценностями. Но в любом варианте он не вернулся, этот легион, он остался здесь, в этих землях. Они ассимилировались. На что бы вы посоветовали обратить внимание зрителя во время фестиваля? Да, самое это интересное в том, что на все места не разовешься, но интересно будет везде. Потому что на ресталище будут проходить военные события, на сцене будут выступать коллективы. Вот опять новая окраска нашего фестиваля. У нас будет цех живой истории, где будут вообще научные доклады с интересными текстами об истории Минска, о разных этапах развития города. Куда ни придешь, везде будет интересно. Ведь рыцари, которые участвуют в фестивале, в обычной жизни, это банкиры, программисты, инженеры. Вот что движет этими людьми приобретать амуницию, начищать кольчугу? Почему они это делают? Именно, наверное, движет интерес к этой жизни. И каждый насыщает свою жизнь своими красками. Кто-то азартен в спорте, кто-то азартен в искусстве, кто-то азартен в каком-то бытовом жанре, он обустраивает свою дачу, он занимается землей. Но вот эти люди, они заражены историей. Спасибо, мы желаем хорошей погоды на фестивале, и в эти дни мы всех поздравляем с юбилеем столицы.
Гэта ўсё, што мы паспелі вам расказаць. Мы віншуем усіх жыхароў і гасцей беларускай сталіцы з юбілеем горада. Да наступнай сустрэчы. Падтрымлівайце культуру і заставайцеся разам з тэлеканалам «Беларусь 3».